Добры дзень, шаноўнае спадарства. З вамі канал «Свабода Прэміум». Я Юрый Дракахруст і мае калегі, палітолагі Валерыя Касцюгова. Валерыя, прывітанне. Прывітанне. І Валер Булгакаў. Добры дзень. Дзень добры, рады чуць і бачыць. Вось я сёння паміж Валерыяй і Валерам, так што магу загадваць жаданне. Тэма нашай сённяшняй гутаркі — гэта 25годдзе беларуска-расійскай інтэграцыі, а дакладней, Саюзу Беларусі і Расіі. 2 красавіка 1996 году было падпісанае тады яшчэ пагадненне аб супольнасці Беларусі і Расіі. Праз год, 97 годзе, яно было, так бы мовіць, зроблены апдейт, была дамова аб саюзе, і ў 99 дамова пра саюзную дзяржаву. Ну, можна сказаць, што сітуацыя вось пэўным сэнсе за 25 гадоў, так бы мовіць, закальцоўваецца ў тым сэнсе, што вот на гэтым тыдні прагучала заява амбасадара Сямашкі, што інтэграцыйныя дарожныя мапы могуць быць узгодненыя да канца гэтага красавіка. Ну, вось такая бясконцая інтэграцыя, такі бясконцы тупік. Зараз я хачу вярнуцца ў тыя дні 96 -го году. Мы памятаем, што гэта масавыя выступы. На той момант это былі хіба не самыя масавыя ўвогуле выступы вот у найноўшай гісторыі Беларусі. І матыў гэтых пратэстаў быў такі. Это перасцярога, што Беларусь проста страціць незалежнасць. Вот тады выглядала, што гэтая дамова — гэта проста прямы шлях, ці это ўжо як бы, што як тады казалі, мы прачнемся в іншай краіне, што вот мы прачнемся в России. Валерия, калі стала зразумела, што это не так, калі стала зразумела, што тыя перасцярогі, а у кого-то наадварот, як бы шчасце вялікае, нарэшце мы вярнуліся ад этого тлуму. А калі стала зразумела, што это не так? Ведь нельзя сказать, что это не так. Это ведь отчасти и правда, просто умопостроения от реальности отличаются, ну, большей выразительностью, что ли, большей контрастностью. В реальности Беларусь действительно ограничена в своем суверенитете, во внешней политике, которую она согласовывает, и которая не позволяет ей, ну, тут трудно сказать, что причина, а что следствие, но так или иначе у нас и политическая система, ну, несовременная, сохранилась и укрепилась и построена, и экономическая система, ну, явно далека от наших соседей по региону, даже включая Россию. И союз с Россией — одна из важнейших причин такого положения дел. Ну, то есть союз России и Лукашенко — это как бы вещи, взаимосвязанные и влияющие на, ну, если хотите, отсталость страны и ограничение ее суверенитета. Валер, ну вот ведаеце, як той казаў, всё спазнаецца ў параўнанні. Вось я памятаю, што в Украіне доўгія гады многія казалі: «Ой, да Крым — это реально Россия, это там и все по-русски гавораць, і уплыў такі России, там всё куплено русскими». Але пасля 14 -го году люди зразумелі цану метафор і зразумелі, что такое сапраўдная Россия, что такое Крым — реальная Россия. И в этом сэнсе Беларусь, да, Беларусь вельмі залежная от России. Да, і войскі нават крышачку стаяць, і таваразварот там з Россией. Але вот Россия, Россия, что называется, Россия як Крым, ну, Беларусь, прынамсі, пакуль не як Крым. Вот калі гэта стало зразумела, что ўсё ж таки ці Лукашенко як бы просто абдурыў рускіх, ці супраціў гэтаму быў, ці рускім не надта хацелася, но Беларусь не стала Крымом. Калі это стало зразумела? Ну, для мяне асабіста вяха была при змене палітычнага режима ў России, калі на замен Ельцина краінай пачаў кіраваць Путин. Славутыя мухи и котлеты, газовая война, калі не памыляюся, лютага 2004 года. Гэта вось маркеры, якія показывалі вялікае аддаленне і палітычную канфронтацыю незалежнай Беларусі, незалежнай России. А калі вяртацца да падзею 96 -го году, то гэта по-свойму была рэакцыя Александра Лукашенко на крызіс расійскай дзяржаўнасці, на слабога прэзідэнта Ельцына, на тое, что там можна было атрымліваць сур'ёзныя палітычныя, эканамічныя дывідэнды. І я лічу абсалютна верагоднай версію, что Лукашенко нават нейкі час меціў расійскія прэзідэнты, наступнікі Ельцына не шляхам выбараў, прамых выбараў спасярод грамадзян Расійскай Федэрацыі, а шляхам стварэння вось гэтых эфемерычных структур саюзнай дзяржавы. І акурат адыход Ельцына ў канцы 99 -го года з пасады прэзідэнта і прыход Пуціна, за якім был абсолютно іншы бэкграунд. Нагадаю, что ў 90-е гады да прыходу на дзяржаўную службу Владимир Путин меў досвед працы з камерцыйнымі структурамі, а расійскі бізнес сярэдзіны 90-х гадоў — гэта вельмі своеасаблівы бізнес, то менавіта пачатак 2000-х гадоў як бы засведчыў безумоўна, что гэты праект аб'яднання, ён нереалістычны. Але тады, 96, 97 годах, такого адчування не было. Сапраўды, напрыклад, у мяне былі часамі, скажем, нават панічны настрой, что гэтае аб'яднанне можа зайсці вельмі далёка, і, магчыма, яно бы зайшло, каб жа не ратацыя, каб не змена палітычных элітаў России. А тое, что давалася пасля, 2014 год, 15 год, збліжэнне Захадам, так званая мяккая беларусізацыя, гэта вот усе вынікі того, что неспалучальнасць і ўзаемная дыстанцыя паміж дзвюмя краінамі, пачынаючы з пачатку 2000-х гадоў, толькі нарастала. Ну, тут варта сказаць, дарэчы, што вось гэтая тэма аб'яднання дзеля нового прэзідэнцтва, як бы Россия плюс, яна ўсплывала некалькі разоў уже і пры Пуціне. Першы раз в 2007 годзе, памятаеце, перад прэзідэнцкімі выбарамі, а другі раз, ну, літаральна летась, бо перад абнуленнем, ну, прынамсі, як адна з тэмаў гучала якраз аб'яднанне з Беларусю. Ствараецца некая Россия плюс з Беларусю, і Путин, значит, в Кремлі над усім, так сказать, гэтым. Так что гэтая тэма круцілася дагэтуль в этом бясконцым тупіку. Але вот скажите, калі ласка, Валерия, вам пытанне: вот адніці не атрымалася так, что, як, дарэчы, некаторыя расейцы глядзяць на гэта, прычым такога ліберальнага кшталту якраз, что вся эта интеграция по сутнасці была просто механізмам даення России Беларусю? Ну вот мы, беларусы, як бы кажам, что да, вот за гэта Беларусь там пазбавілася того, пятого, десятого, але что тычыцца сумма пропісью грошай, то это все вылилось в доение, десятки миллиардов ці там сотни миллиардов. Расейцы, магчыма, думали, что это все платится за будучае аб'яднанне. Аб'яднання все няма уже 25 гадоў, а грошы ты ідуць і ішлі. Вот ці не атрымалася так, что просто як бы сэнс всего в этого вот в тым, что Беларусь оказалася, ну, нахлебник, не нахлебник, так сказать, там, ну вот яна стварыла такую конструкцию, Лукашенко стварыў такую конструкцию, что Россия просто кормит? Нет? Ну, не знаю, мне кажется, это все-таки удобно и приятно так смотреть на вещи из России. Но в целом, если проследить вот разворачивание этой аргументации финансовой, этого гения, то понятно становится, что, как это сказать, финансированием со своей стороны, кормлением они видят недополученные выгоды, что, ну, понимаете, с бизнес-логики просто идиотизм. Ну, то есть недополученная выгода не является даром, она еще ее надо получить. Не факт, что ее можно получить. Если, например, это касается цен на газ, то поди ты продай эти 10 кубических метров газа, которые ежегодно потребляет Беларусь. 20? Извините, выскочила. 20, 20, да. 20, 20. Да. То есть третий покупатель в Европе мы, или второй бываем в некоторые годы. Куда их пристроить в Европе? Их нет там, ну, просто нет рынка для них. А в самой России это менее выгодно, потому что цены в России ниже. Понимаете? И вот эту брать всю сумму, причем они почему-то считают по Германии, что совсем вообще, ну, непонятно о чем. И вот мы якобы подарили. Но нет, друзья, это не подарок. И так касается всего. Беларусь все-таки по-прежнему остается достаточно важным, несмотря на развитие портов, транзитным путем для российских товаров в Европу и наоборот. И, знаете, это как в семье, если пересчитывать вот эти все взаимные услуги на деньги, монетизировать их, трудно сказать, какой в итоге выйдет баланс. Я не берусь, но так или иначе несправедливо говорить, что это именно кормление, доение или что-то в этом роде. И самое главное во всем этом. Я считаю, что союз с Россией свою именно главную функцию обнаруживает всегда, когда в Беларуси случается политический кризис, когда Лукашенко нужно каким-то образом выдавить своих соперников и оказаться, ну, доминантом в системе. И, конечно, поддержка России дает ему это вот серьезное преимущество. И в 96-м году, помимо неизвестно существовавших ли надежд на трон, у него были проблемы с парламентом и бывшими парламентариями, с которыми ему нужно было расправиться. И всякий раз, когда его положение становится более шатким, тут же нужна показная союзная держава с Россией. И, в принципе, ее и сейчас могут просто переназвать, опять писать какие-то бумаги, и это до следующего кризиса. Валер, а як вы ставіцеся вот до этого пэўнага клэшу паміж уяўленнямі расейцаў і беларусаў? І прычым, я бы сказаў, супольнымі, таму што ў Беларусі ну і Лукашенко і яго апаненты якраз як бы не згодны з тэзай, што мы нахлебнікі, не згодны, што мы кого-то доім. А ў Расіі па сутнасці все згодны, што да. А іншая справа, што адны гавораць, што мы нас беларусы дояць і мы в прынцыпе лохі, як бы, а другія гавораць: не, беларусы нас доят, но это дзеля, так бы мовіць, дзеля велічы цяжар русскага чалавека, так бы мовіць, перафразуючы Кіплінга. Вот як вы тлумачыце вот это два кансенсусы? Ну, по-моему, все ж таки відавочна, што Беларусь пры Лукашенко атрымлівала масу палітычных, эканамічных ресурсаў. З боку Расіі. Тут сапраўды можна разважаць, што некаторыя з іх не былі прамымі датацыямі, гэта не былі гранты, гэта былі папросту, напрыклад, вынікі нейкага бюрократычнага гандлю альбо палітычных дамоўленасцяў, альбо сапраўды нейкіх складаных геапалітычных разлікаў. Але тым не менш, на мою думку, ну, ведаеце, бессэнсоўна спрэчваць відавочнае: падтрымка манетызаваная ці палітычнай, ці в нейкай яшчэ форме з боку Расіі поступала. І, власна кажучы, адна з прычын палітычнага крызісу Беларусі 20-го году палягае ў тым, што і палітычная, эканамічная падтрымка з боку ўсходняй суседкі пачала зніжацца, і гэта адразу адбілася на беларускім палітычным поле. Але тут вы закранули шырэйшае пытанне, гэта, ведаеце, пытанне самасвядомасці расійскіх палітычных эліт і самасвядомасці палітычных эліт, які кантралююцца Лукашэнкам. Бо што тычыцца Расіі, безумоўна, расійская палітычная сістэма дэманструе фактычна адзінства у такім неаімперскім бачанні свайго геапалітычнага асяроддзя сваёй краіны, і Расія зноў у які раз бачыць сябе у ролі собирательницы зямель. І гэта абсолютно нармальная кансерватыўная расійская пазіцыя. Гэтае сабіранне зямель фактычна пачалося з Крыму, пра што вы уже говорили, і апошнія 5, 6, 7 гадоў мусіруецца, власна кажучы, думка ці плётка, ці спекуляцыя, што Беларусь, частка Беларусі можа быць наступнай. І не сказаць, што гэтыя страхі яны цалкам пазбаўленыя грунту. Што тычыць Беларусі, то сапраўды тут больш складаная гульня. Власна кажучы, афіцыйная пралукашэнкаўская эліта бачыць Расію менавіта як крыніцу рэсурсаў і ў галіне эканомікі, і ў галіне палітыкі. Ну, ведаеце, вот, напрыклад, Валерія казала, што там расейцы, магчыма, перабольшваюць ролю сваіх энергетычных датацый, але, ну, трэба сказаць, што прадукцыя беларускіх прадпрыемстваў і ўвогуле славутае жыўленне беларускага прамысловага сектара, то яна непарыўна звязана з расійскім рынкам. Зачыні гэтую мяжу, і ўсё: что там будзе з малочнай прадукцыяй, что там будзе з дрэваапрацоўкай, что там будзе нават з нейкім машынабудаваннем, якое Беларусі засталося, куды будзем прадаваць мазы свае? Пытанне як бы адкрытае. Фактычна пры ізаляцыі ад расійскага рынку беларуская эканоміка, эканамічная мадэль схлопнецца. Таму гэта абсалютна не сцэнар, які можа афіцыйнымі ўладамі цяпер рэалізоўваць. Таму тут я бачу сапраўды, ведаеце, элементы тэатральнага такого відовішча, тэатральнага шоу з нейкімі цырымоніямі, звязанымі з выразам братняй любові. І прычым тут вельмі характэрна, што Лукашэнка доўгі час пазіцыянаваў Беларусь як малодшага брата. Недавно адстаўлены пасол на Расію Беларусі Мезенцаў асадзіў беларускага, так бы мовіць, лідара, калі его так цяпер можна назваць, сказаў, што Беларусь — гэта не малодшы брат, а стрыечны брат. Таксама цікавы нейкі момант тут іерархіі, увогуле палітычнай перцэпцыі. Вось, і гэта ўсё адбываецца на фоне таго, што афіцыйная эліта абсалютна перакананая, што альтэрнатыве Расіі як асноўнаму полю збыта беларускай прадукцыі, як асноўнаму партнеру, калі гаворка ідзе у галіне эканомікі, калі гаворка ідзе не пра перапродаж, напрыклад, энергетычных носьбітаў, а пра продаж як бы прадукцыі беларускай прамысловасці, сельскай гаспадаркі, няма. Таму тут сапраўды больш дыферэнцыянаваная, больш нюансіраваная пазіцыя, яна вельмі прагматычная. Ведаеце, больш за 20 гадоў тому назад ваш пакорны слуга нават пісаў артыкул был пра лукашэнкаўскую Беларусь і Расею, і я там паспрабаваў намацаць вот нейкі ідэалагічнай базісы. Я супрацьпаставіў эканамічны нацыяналізм Лукашэнкі і культурніцкая экспансія, якая ўж тады была заўважна з боку Расіі. Это артыкул дословно 2000 года. І, на мою думку, нічога сур'ёзна не памянялася. Можна так сказаць, што гэта не эканамічны нацыяналізм, а такого кшталту эканамічны прагматызм з элементамі тэатральнага шоу. Валерия, вот я хочу даведацца вашу позицию вот по другой опции, которую Валер прыгадаў про расійскую культурную экспансію. Вот цяперашні, ну, скажем так, гаротны, прыгнечаны стан беларускай мовы, беларускай культуры, якая істотна адрозніваецца ад таго, што, скажем, было ў 90 на пачатку 90-х гадоў, падчас, так сказать, адраджэння тагачаснага. У якой ступені гэта вынік беларуска-расійскага саюзу? Ну, там, фармальна кажучы, такога не напісана. Вот недавно у нас на сайте было опубликовано даследаванне, что як бы доля, ну, как бы роля нацыянальных моваў у некаторых нават аўтаноміях самой России, яна больш высокая, чым роля беларускай мовы ў Беларусі. Гэта таму, што расейцы гэтага дамагаліся, ці это як бы просто беларускі бок лічыў, что ім это будзе прыемна, ім это сапраўды прыемна, нават калі яны этого і не патрабавалі, ці это просто уласныя ідэалагічныя установки, скажем, того ж Лукашэнкі, что беларуская мова — это як бы роўна апозіцыі, роўна ворагі, роўна захад там, я не ведаю, каталіцызм, что у него там в голове такое. Вот як вы бы патлумачылі, якая тут роля России? Ну, мне кажется, трудно ставить так вопрос или-или. Конечно, есть желание угодить и быть приятными. Есть очень, я считаю, важный фактор – это просто повальное незнание других языков самими властными элитами, подбираемыми Лукашенко и сформированными не по принципу компетенции, а по принципу лояльности. И фактически система мотивации в управлении государством выстроена так, что любое решение, любая инновация наказуемы, и только проверенные, заимствованные решения возможны, ну, возможно, как-то уберегут от наказания. Поэтому все они массово, особенно, ну, культурные, там, научные и так далее, управленцы, ну, что они делают? Они просто копируют российский опыт, и все. Ну, во-первых, они не могут скопировать немецкий, потому что по-немецки не читают и не образованы для того, чтобы его уяснить. И таким образом они заимствуют. Но тут же еще одно обстоятельство. Россия сама в культурном смысле, равно, кстати, как и в финансовом. И вот забавно же Валерий говорит, что при отсечении для нас, для Беларуси, российского рынка, но ведь Россия превосходно торгует с Германией без всякого союзного государства. И с Китаем лучше, чем с нами. Так что, у нее там союз какого-то более высокого порядка? Нет, для торговли ничего этого не нужно. Роль России в том, чтобы перепродавать Беларуси то, что она покупает в Германии или в Китае. Понимаете? И это касается и финансов, то есть все кредиты, международная ставка, по которой Россия может получать, плюс небольшой зазор, да, ну или большой, бывает очень большой, когда против нас санкции. Это самое, товары то же самое, то есть они сами пересобирают у себя там в России телевизоры, это все что угодно, и с прибавкой, пожалуйста. И это же касается и культуры, которая переводится на русский язык. Фактически, ну, посмотрите кино, все российское, все телепередачи, это просто, ну, копии каких-то уже существовавших западных передач. Отсюда и проблемы, потому что все эти культурные шаблоны, которые они заимствуют на Западе, совершенно не соответствуют тем ценностям, которые они пытаются к ним транслировать. И вот такая вот у нее посредническая роль в отношении Беларуси, так я думаю, по поводу культуры. А подавление белорусской, собственно, национальной культуры, оно вот из всего этого комплекса факторов следует, а не только желание угодить, например. Спадарства, і наступнае маё пытанне пра будучыню, у пэўным сэнсе пра важны і Нечаканы, я бы сказаў, урок 2020 году. Ну, зараз ужо стала агульным месцам, что як бы беларуская рэвалюцыя не была пра геапалітыку. І сапраўды, в адрозненне, скажем, ад 2006-2010 году на беларускіх маніфестацыях, здаецца, ці амаль не было, ці просто не было, скажем, сцягоў Еўразвязу. І пазіцыя лідараў пратэсту, яна такая, что мы не хочам выбіраць паміж Расіяй і Захадам і Еўропай, что мы збольшага гатовыя захаваць всю структуру саюзных дамоваў, у тым ліку, я так разумею, і та самая вот дамова, так сказать, 99 -го года, якая была спадчыніцай той самой дамовы 96 -го года, вот якая 2 красавіка 21 году, значит, якой исполняется 25 гадоў. Так вось, на ваш погляд, это, ну, пэўнае лукаўства, скажем так, это пэўная такая складаная гульня, ці это так і ёсць, ці высвятляецца, что гэтыя стасункі з Расеяй — это не толькі за Лукашэнкі, это за беларусаў, і, умоўно кажучы, там прэзідэнт Бабарыка, прэзідэнт Ціханоўская, прэзідэнт Ціханоўскі, там, я не ведаю, прэзідэнт Латушка, яны бы вельмі шмат што змянілі там в сэнсе будовы дзяржавы, але, магчыма, вот менавіта у двухбаковых адносінах змянілася б вельмі мала. Валер. Ну, лета 20-го года сапраўды нам прэзентавала новую ситуацию ў беларускім поле і новы, так бы мовіць, феномен, звязаны з так званай новай апазіцыяй. Гэтай новай апазіцыі ў такой, так бы мовіць, форме ніколі не было чуваць і відаць. Вось нарэшце яна явілась народу, і аказалася, што гэта сапраўды, ну, по-свойму страшная сіла, якая здольная мабілізаваць масы, якая здольная дасягаць масавай падтрымкі, якая здольная эфектыўна ўплываць на масавую свядомасць пры дапамозе там, напрыклад, онлайн актывізму, электронных СМІ і іншых спосабаў. Вось, але не варта абсалютызоўваць гэту опцыю. Гэта адбывалася на фоне метадычнага знішчэння старой празаходняй апазіцыі, якая тым не менш існуе, і папросту, ну, будь заўтра палітычныя свабодныя, напрыклад, выбары, я думаю, что вот гэтая опцыя, якую сімвалізуе Бабарыка з Ціханоўскай, Ціханоўскім, яна была б адна з складнікаў новага палітычнага поля, новага палітычнага парадка, але не думаю, что яна б дамінавала 100%. Кажучы, Беларусь як і пры пачатку лукашэнкаўскага кіравання, так і пры схіле лукашэнкаўскага кіравання застаецца глыбока дэкансалідаваным у плане культуры і ідэнтычнасці грамадствам, дзе праходзяць паміж часткай грамадства глыбокія, бы нават фундаментальныя падзелы і дзе гэтая празаходняя опцыя метадычна зніштажалася, маргіналізавалася. Кажучы, 20-ы год мы побачылі, что, напрыклад, лозунгі інтэграцыі Беларусі ў Еўрапейскі саюз ці НАТО, яны не валодаюць колькі-небудзь значным мабілізацыйным патэнцыялам, власна кажучы, дастаткова такой досыць папулісцкай, заснованай на пачуццях, на эмоцыях рыторыкі, і новых формаў падачы палітычных пасланняў гэтага дастаткова, каб выклікаць папросту беспрэцэдэнтны шырокамасштабны выбух народнай любові, захаплення і, власна кажучы, з нейкіх там палітычных, власна кажучы, аўтсайдераў стаць палітычнымі лідарамі. То я гэта не ўспрымаю як такі поўны, канчатковы трыумф, власна кажучы, прарасійскай опцыі. Гэта паказвае, што у Беларусі прарасійская опцыя была, ёсць і, хутчэй за ўсё, будзе вельмі ўплывовай сілай, але калі ўсё ж таки праектаваць Беларусь будучыню якасці свабоднай краіны, гэтая опцыя не павінна дамінаваць агрэсіўна пры дапамозе, напрыклад, правового дэфолту і павінна як бы дазваляць. палітычную канкурэнцыю і пры якой вот будучыня гэтай празаходняй опцыі, пра якую мы сёння таксама гаварылі, не бачыцца настолькі ўжо адназначна песімістычна. Валерий, і ваш прогноз. Ну, я думаю, што Валер мае рацыю в тым сэнсе, што празаходняя опцыя нікуды не падзенецца. І в этом сэнсе, ну, і тыя ж, скажем, лідары пратэсту, вот как бы новая апозіцыя, яна, ну, уж не такая прарасійская насамрэч. Але, з іншага боку, акрамя яе, дарэчы, у Беларусі, нават калі, умоўно кажучы, Лукашенко сыдзе, то застануцца лукашэнкаўцы. А акрамя таго, калі Лукашенко сыдзе, то таксама на авансцэну могуць выйсці, ну, что называется, русская партия, абсолютно аўтэнтычныя людзей, якія просто считают, что Белоруссия — это Россия. Вот яны, жывучы ў Беларусі, яны просто лічаць, что это де-факто частка России. Вот, і вот калі як бы все гэтыя суб'екты будуць гуляць свабодную гульню, ну, допустим, уявім, то что атрымаецца в выніку? Ну, знаете, здесь ключевое слово «калі», то есть когда это произойдет. Понимаете, если Лукашенко продолжит удерживаться, сидеть, то, не знаю, возможно, никакой конкурентной среды уже никогда для Беларуси не наступит. Он готов буквально платить, знаете, ну, прям непомерную цену за продление хотя бы на неделю вот этого положения, в котором мы сейчас находимся. И именно вот когда, как только и если вдруг случается, и чем быстрее, тем больше шансов, исход Лукашенко, неважно в каком, так сказать, виде, элементы какой-то политической конкуренции появятся неизбежно, просто неизбежно. Это невозможно предусмотреть и предотвратить никакой конституционной реформой, никакими массовыми административными этими партиями. То есть как только появится конкуренция, а она появится без Лукашенко обязательно, с Лукашенко нет, она не появится никогда, то тогда, ну, в режиме конкуренции, безусловно, у прозападной идеи появляются дополнительные и серьезные шансы. Но я напомню, и Виктор Бабарико перед тем, как он объявил о своем желании участвовать в выборах, говорил о том, что продление настоящего положения вещей в Беларуси, отсутствие политической конкуренции и вот эта вот вынужденная сверхориентация на Россию приведет, в конце концов, к тому, что мы просто потеряем суверенитет. Понимаете, то есть именно, как я это понимаю, ну, это был шанс вот оставить его, сохранить все ж таки. Что же касается, ну, этих заявлений про сохранение союза с Россией, ну, знаете, на мой взгляд, в той ситуации, в которой мы в 2020 году находились, в 2019, ну, начиная с 2014, даже Северинец не стал бы говорить о разрыве союза с Россией. Ну, о чем вы? Это просто реально опасно, это понимает каждый. Чаму? Не, Лера, Валерий, вы не маеце рацыю. На пачатку 2020 году был праймерис паміж так званым Да, я видела все. Да, нет, у них черным по белому было написано, что все они подписываются за то, что Беларусь пры іх, калі яны перамагаюць, Беларусь выходит з АДКБ і союзной державы. Именно поэтому праймерис провалился. То есть, ну, не именно, конечно, поэтому, это преувеличение, но это важный фактор. То есть это совершенно опасное просто заявление, оно бессмысленное. В союзе с Россией можно продолжать лавировать и отгребать, но если это сделать резко, немедленно, ну, судьба Украины, знаете, слишком красноречива. И если человек ответственный, уже имеющий поддержку людей, не смог бы не услышать этих страхов белорусов. Ясно. Добра. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, Валерія. Дзякуй вялікі, Валер. У нас атрымалася, можа быць, не вельмі вясёлая гутарка, но. Не вельмі вясёлая сітуацыя, але я думаю, што ўсё ж таки калісьці яно все павернецца да лепшага. Вот. І нашы гледачы змогуць в этом пераканацца, гледзячы канал «Свабода Прэміум», ну і тэлеграм «Свабоды». Всяго найлепшага. Дякую. Всего доброго вам. Да, всего доброго. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.